У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогі сестри і брати, сьогодні святкуємо 13-ю звичайну неділю і почуємо слова про те, що для Бога нема речаў немагчымых, про те, що Ён заўсёды клапоціцца про нас, про тое, аб што просім, калі сапраўды маем веру. Сёння падчас гэтай святой імшы молімся аб ласцы веры для ўсёй нашай парафіі, для ўсіх парафіянаў. Таксама давяраем Божай міласэрнасці тых, хто адышоў да вечнасці. Просім ласкі жыцця вечнага для іх у Божым валадарстве. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акроплены на ўспамін нашага кросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Всемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якой мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Пан святло і збавця мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана вяде мяне, лёс мой у руках Яго. Пан святло і збавця мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана вяде мяне, лёс мой у руках Яго. Пан святло і збавця мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана вяде мяне, лёс мой у руках Яго. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад граху і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амин. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже мой, что всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моление наше, який сидиш праворучий Цар, смилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молімся. Боже наш Ойче, Ти учиніў нас дзецьмі святла, дзякуючы ласцы усынаўлення.
Не допусти, каб нас огорнула темра неправедности, але дапамажы, каб мы заўсёды жылі ў святле Твоей праўды праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читание книги мудрости Соломона. Паколькі Бог не стварыў смерці, Ён не цешыцца са згубы жывога, бо Ён стварыў усё для жыцця, стварэнні свету маюць у сабе здароўе. Няма ў іх знішчальнай атруты, ні валадарства памерлых на зямлі. Справядлівасць бессмяротная. Бог стварыў чалавека для несмяротнасці, учыніў яго вобразам сваёй вечнасці. Але праз зайздрасць д'ябла у свет увайшла смерць, і зазнаюць яе тыя, хто мае з ім удзел. Гэта Слова Божие. Узвялічу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Узвялічу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Узвялічу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавіў. І не дазволім ворогам маім пацяшацца з мяне. Пане, Ты вывеў за склані душу маю, Ты уратаваў жыццё маё сярод тых, хто сыходзіць у магілу. Узвялічу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Спявайце Пану вы ягоныя верныя, памятайце пра святасць ягоную, бо гнев яго трывае імгненне, а ласкавасць яго всё жыццё. Увечары прыходзіць плач, а раніцай радасць. Узвялічу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Пачуй, Пане, і злітуйся надо мною. Пане, будь мне дапамогай. Ты нараканне маё замяніў на конец. Пане Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Узвялічу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, паколькі вы перапоўненыя ўсім, верою і словом, і пазнаннем, і усялякай стараннасцю, і любоўю вашую да нас, то будьце перапоўненыя гэтай ласкай. Бо ведаеце вы ласку нашага Пана Езуса Христа, што Ён, хоць быў багаты, стаў бедным дзеля вас, каб вы узбагаціліся ягоным убоствам. Бо не пра тое гаворка, каб вы рабілі палёгку іншым, а сябе пакідалі ва ўціску, але каб была роўнасць. Цяпер ваш дастатак дапаможа іх нястачы, каб іх недастатак дапамог таксама вашай нястачы, каб была роўнасць, як напісана: хто сабраў шмат, не меў лішку, і хто мала, не меў нястачы. Гэта Слова Божае. Аллилуйя.
Богородца Иисус Христос знищив смерть и освятлив праз Евангелие життя. Аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час, калі Езус ізноў пераправіўся ў чоўне на другі бераг, сабралася да яго мноства народу, а быў ён каля мора. І вось прыйшоў адзін з кіраўнікоў сінагогі па імені Яір і, убачыўшы яго, упаў да ягоных ног і моцна прасіў яго, кажучы: «Дачушка моя памірае, прыйдзі, ускладзі на яе рукі, каб яна выздаравела і жыла». І пайшоў Езус з ім, а вялікі натоўп ішоў за ім і ціснуліся да яго. І прыйшлі ад кіраўніка сінагогі і сказалі: «Дачка твая памерла, чаго ты яшчэ турбуеш настаўніка?» Але Езус, пачуўшы сказаныя словы, кажа кіраўніку сінагогі: «Не бойся, толькі вер». І не дазволіў нікому ісці за сабою, апрача Пятра, Якуба і Яна, брата Якуба. І прыйшоў ён у дом кіраўніка сінагогі і убачыў мітушню, плач і вялікае галашэнне. І, увайшоўшы, сказаў ім: «Чаго мітусіцеся і плачаце? Дзіця не памерла, але спіць». І смяяліся з яго. Але ён, выгнаўшы ўсіх, узяў з сабою бацьку і маці дзіцяці і тых, хто быў з імі, і ўвайшоў туды, дзе было дзіця. І, узяўшы дзіця за руку, сказаў: «Таліта кум», што значыць: «Дзяўчынка, табе кажу, устань». І адразу ж устала дзяўчынка і пачала хадзіць, а было ёй 12 гадоў. І замерлі ў вялікім здзіўленні, а ён сурова загадаў ім, каб ніхто пра гэта не ведаў, і сказаў, каб далі ёй есці. Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Дарагія, сённяшняе слово, якое мы чуем, так як казаў я на пачатку, датычыць натуры Бога у адносінах да чалавека, што Бог заўсёды клапоціцца пра тое, каб сапраўды чалавек быў шчаслівы. І сённяшняе Слова Божае таксама можна сказаць, што яно датычыць жыцця. Першае чытанне з кнігі «Мудрасці Саламона» гаворыць нам такім чынам словы прарока: «Паколькі Бог не стварыў смерці, Ён не цешыцца са згубы жывога. Ён стварыў усё для жыцця». І вось гэтыя словы, яны вельмі глыбокія, таму што калі над імі трошкі засяродзімся, то зразумеем, што сапраўды Бог стварыў усё для жыцця, і кожнага з нас паасобку стварыў да жыцця, да таго, каб мы жылі і былі шчаслівыя. І вядома, што першародны грэх мае на нас уплыў, так як на кожнага чалавека. Але Бог, як бы не гледзячы на гэта, на працягу стагоддзяў праз сваіх прарокаў, праз розных натхнёных людзей, праз апосталаў таксама, якія пасля ўваскрасення Хрыста пайшлі ва ўвесь свет абвяшчаць добрую навіну, кажа сёння да нас словамі святога Паўла: «Паколькі вы перапоўненыя ўсім вераю, словамі, пазнаннем і усялякай стараннасцю, любоўю вашаю да нас, то будзьце перапоўненыя гэтай ласкай». Святы Павел гаворыць пра ласку, якую атрымаў ад Бога, і ласку, якую праз сябе, як бы прапускаючы, таксама надзяляе іншых людзей. І як бы завяршэннем, такім вянцом вось сённяшняга слова з'яўляецца гэты вось цуд, апісаны Маркам евангелістам, пра ўваскрашэнне
вось гэтай дзяўчынкі, дачкі кіраўніка сінагогі, які прыйшоў з вераю, прасіў Езуса аб дапамозе, які проста адчуваў сябе безрадным, які адчуваў сябе проста чалавекам, у которага валіцца жыццё, валіцца ўсё тое, што найдаражэйшае меў, гэта ягонае дзіця. І сапраўды, калі вось мы таксама сутыкаемся ў сваім жыцці з рознымі цяжкасцямі, праблемамі, стратамі, можа, блізкіх людзей, таксама вось у тую хвіліну, калі разумеем, што гэтая страта непазбежна, рукі ў нас апускаюцца, калі чалавек даведваецца, не ведаю, пра цяжкую хваробу сваю ці пра у кагосьці з блізкіх, то здаецца, што ўжо ўсё страчана, толькі на гэтым канцэнтруемся, на гэтым гэта перажываем, з-за гэтага не спім, гэта займае цэнтральнае месца ў нашым жыцці. Бог сёння звяртаецца да кожнага з нас са сваім словам пра тое, што не ўсё страчана, што Ён не перастае любіць чалавека і не перастае клапаціцца пра кожнага з нас. І вось, бачучы гэтую веру Яіра, гэтага кіраўніка сінагогі, Езус пакідае натоўп, які быў каля яго, там сотні людзей, і ідзе з ім. Ідзе з ім, каб дапамагчы ягонаму дзіцяці, ягонай дачцы. І вось гэта таксама, вось гэтая сітуацыя паказвае нам тое, што калі мы просім з верай, то для Бога няма рэчаў немагчымых. Часам бывае так, што мы таксама дзесьці прысвойваем Божую ласку для сябе, і гэта ёсць такая небяспека, калі вось чалавек просіць і атрымоўвае, то пазней забываецца пра тое, што вось гэта дзеянне Бога. І думаю, што часта можам заўважыць, вось калі так прааналізуем сваё жыццё, то часта можам заўважыць, што ў нас не хапае дзесьці такой уражлівасці, не хапае такой далікатнасці, не хапае удзячнасці Богу, таму што мы часам прысвойваем сабе вось гэтую Божую ласку, што гэта дзякуючы маім заслугам, дзякуючы гэта вось якімсьці маім намаганням і старанням, але так па-сапраўднаму без Бога у розных цяжкіх сітуацыях чалавек не можа даць раду. І сёння вось у Евангеліі таксама чуем у гэтым аповедзе святога Марка евангеліста, які вельмі так падрабязна распавядае гэтую гісторыю, што вось калі Езус ужо ішоў да гэтай дачкі, каб яе аздаравіць, як чулі мы, ускласці на яе рукі, каб яна жыла, то выходзяць да яго слугі і кажуць, што дачка твая памерла, што не трывож настаўніка больш, што ўсё страчана, ўжо ўсё здзейснілася, ўжо фініш. А Езус кажа вось гэтаму чалавеку, гэтаму кіраўніку сінагогі: не бойся, толькі вер. І вось гэтыя словы для нас сёння вельмі істотныя. Не бойся, толькі вер. Езус вось гэтымі словамі, звяртаючыся да гэтага чалавека, сёння звяртаецца таксама да кожнага з нас. Не бойся, толькі вер, бо ўсё астатняе у параўнанні у адносінах да Бога не мае вялікага значэння. Калі я давяраю, калі я вучуся верыць, калі я прымаю з рукі Бога тое, што Ён мне дае, то не мам нечаго баяцца. Таму што я ведаю, што Бог стварыў мяне да жыцця. Бог стварыў мяне да шчасця. І вось гэтая мітусня свету, пра якую таксама чуем, вось калі Езус уваходзіць у дом гэтага чалавека, кіраўніка сінагогі, бачыць мітусню, плач, вялікае галашэнне. Езус пытаецца: чаго вы мітусіцеся і плачаце? Дзіцё не памерла, але спіць. Езус вось такім далікатным чынам зноў жа стараецца не знайсціся ў цэнтры, не паказаць сябе, што не кажа, што дзіця памерла, але я зараз яго ўваскрашу. Езус не кажа так.
Езус выкарыстоўвае вось такі спосаб для таго, каб вось яшчэ раз не звярнуць, не паставіць сябе ў цэнтры, але вось звярнуць увагу на тое, што для Бога няма рэчаў немагчымых. Бярэ гэтае дзіця, гэтую дачку за руку і кажа: «Таліта кум, устань». І дзяўчынка ўстала і пачала хадзіць. І сапраўды гэты цуд для нас сёння з'яўляецца такой магчымасцю умацаваць нашу веру, мацаваць нам тое, што Бог можа пакінуць усё для мяне, пакінуць увесь свет, але ў гэты момант, калі я прашу, калі я звяртаю на сябе ўвагу з верай, то Бог прыходзіць. Бог прыходзіць, і гэта не азначае, што калі будзем прасіць, будзем жыць на гэтым свеце, колькі нам захочацца. Не. Але гэта азначае тое, што Бог клапоціцца пра шчасце чалавека, што ён не пакідае, ён заўсёды побач. Няхай вось гэтае слова умацуе нашу веру, няхай пакажа таксама вось гэтую бязмежную любоў Бога да кожнага з нас, які не пакідае нас з нашымі цяжкасцямі сам на сам, толькі заўсёды прыходзіць, калі нам патрэбна дапамога, калі сапраўды застаёмся дзесьці са сваімі праблемамі і здаецца, што рукі апускаюцца і няма з гэтага выйсця. Бог заўсёды побач. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, у адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага, адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святого ад святла, ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасятнага Айцу, ад якога ўсё сталася, і для нас людзей, і для нашых успамінаў, зышоў з неба, вцелавіўся ад Духа Святого, Девы Марыі, і стався чалавекам, укрыжаваны сам за нас, і помсти і плачем, замучений помагав, і на третій день воскрес, а один самі, і взійшов на небо, сядеть праворуч Отця, і знов прийде в славі, судить живих і померлих, якого царствує до конца. Вірю в Духа Святого, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв пророку. Вірю в один святий Троїцький апостольський костюм, визнаю один крос для отпущення гріхов, учитываю воскрешение померлых, життя вечного вічності. Да Бога нашего Створителя с довером узнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый Костел, каб усе его верники здолели распознать миссию, якую им вызначил Бог. Тебе просим. Молимся за біскупаў нашай краіны, каб Бог адарыў іх усімі патрэбнымі ласкамі у апостольскім служэнні. Цябе просім. Молимся за кіраўнікоў нашай краіны, каб яны вялі народ у будучыню у дабрабыце і спакоі. Цябе просім. Молимся за нашых дабрачынцаў, каб сам Бог быў для іх узнагародай за ўсё учыненае дабро. Цябе просім. Молимся за дзяцей, якія адпачынаваюць на канікулах, каб яны знаходзілі час для сустрэчы з Христом у малітве. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, за ўсю нашу парафію, каб удзел у хрыстовых таямніцах дапамагаў нам быць штораз больш чулымі на патрэбы іншых і гатовымі прабачаць тым, хто нас пакрыўдзіў. Цябе просім.
Усемагутны Божа, ад Цябе паходзіць усялякае добро. Умацуй нашу веру, каб мы былі мужнымі вызнаўцамі Твайго імя, праз Христа, Пана нашага. Амин. Panie, swój twar nie pokażaj. Daj mnie poczuć głos Twoje. Samotnie mocno i twar najjaśniejszy. Panie, swój twar nie pokażaj. Panie, swój twar nie pokażaj. Daj mnie poczuć głos Twoje. Samotnie mocno i twar najjaśniejszy. Panie, swój twar nie pokażaj. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог, Отец усемагутны. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на карысць нам і всьому Костюлу Святому. Боже наш Отче, Ты праз святые сакраменты здійсняєш справу збавлення. Учини, каб наше служение было годным ахвяры, якую мы Табе складаем праз Христа, Пана нашага. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim Угору серце. uznосimy do Pana. Подякуєм Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а узыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму за анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, на вышиня, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, на вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус воскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, придет Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу,
Woś baranak Boży, woś той, хто бере на себе грахи świetu, szczęśliwie покликанные на вечеру ягоную. Panie, ja nie warty, kab Ty увайшов до mnie, ale скажи только słowa i будьте оздоровлены душами. Вочы ўсіх з надзеяй глядзяць на Цябе, Пане. Ты даеш ім ежу ў адпаведны час.
Молимся. Пане наш Боже, нехай оживить нас святая ахвяра, якую мы склали и приняли, каб заўсёды з'яднаныя з Тобою любові, мы приносили плоды, якія застаюцца навеки праз Христа Пана нашага. Дорогие, послухайте еще некалькі аб'яваў на наступны тыдзень. Шчыры дзякуй за кожную ахвяру, за дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле, вакол яго. Таксама дзякуй за ахвяры, якія складваеце на нашы рамонты ці будовы, якія пастаянна тут рухаюцца наперад. Можа, не бачна трошкі, але пастаянна яны патрабуюць чарговых нейкіх укладанняў. Нехай за кожнае добро і малітву узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Отец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем 2 ліпеня ў аўторак урачыстасць Маці Божай Буцлаўскай, у сераду 3 ліпеня свята святога Тамаша Апостала. Урачыстасці асноўныя ў гонар Маці Божай Буцлаўскай у нацыянальным санктуарыі у Буцлаве сёлета пройдуць 5 і 6 ліпеня. І таксама увага, у пятніцу 5 ліпеня у 18 і у суботу у 7:15 на раніцы святой імшы у нас не будзе. 5 і 6. 5 у 18 няма святой імшы, у суботу раніцай у 7:15 таксама святой імшы не будзе. Таксама ўжо з таго, што мне вядома, то ёсць у нас зычлівыя парафіяне, якія хочуць прыняць сёння гасцей з іншых абласцей, якія таксама вырушаць з намі ў пілігрымку. Але калі хтосьці яшчэ мае такое натхненне, то магчыма, што можна атрымаць якогасьці пілігрыма на начлег, можна да брата Владзіслава яшчэ звярнуцца. Адносна пілігрымкі таксама ўжо зараз адбываецца рэгістрацыя і там выдаванне прынадлежнасцяў для пілігрыма, таму калі хтосьці плануе з тут прысутных, можна па дарозе са святой імшы зайсці ў капліцу і ўжо там таксама атрымаць тое, што неабходна будзе мець на пілігрымцы. Таксама ёсць магчымасць скласці яшчэ інтэнцыі малітоўныя там пры выхадзе з касцёла ў скарбонку, якіх будуць маліцца нашы пілігрымы, панясуць да Маці Божай. Пісаў я ўжо ў групе і думаю, што і спасылку хіба высылаў, што працягваецца з 20 чэрвеня пачалася і працягваецца да 20 жніўня рэгістрацыя кандыдатаў для паступлення ў Мінскі тэалагічны каледж. Ёсць у нас парафіяне, якія ўжо закончылі гэтае навучанне. І таксама, калі хтосьці адчувае ў сэрцы натхненне, жаданне, то можна таксама на сайце знайсці, на Католік-байце, таксама, калі камусьці патрэбна дапамога, то мы падкажам, каб у нас таксама былі вучаныя людзі у парафіі, якія будуць магчэй праводзіць катэхезу для дзяцей ці падрыхтоўваць да сакраментаў, і хросту, і сужэнства. Гэта заўсёды прыгожа, калі свецкія людзі прымаюць удзел у жыцці парафіі менавіта такім чынам. Яшчэ адносна Буцлава ёсць магчымасць паехаць аўтобусам. Выезд адбудзецца 6 ліпеня ў 8 гадзін на раніцы з паркоўкі каля гіпермаркета «Светафор». Кошт такой паездкі 20 рублёў, можна запісацца ў нашай краме. Ужо не можна, понятно, не далі інфармацыю. Хорошо, то значыць ужо не можна. Извините, хто апаздаў. Але учора мы таксама выязджалі з-пад гэтага самага маркета «Светафор» у вандроўку па Гродзеншчыне. Спадзяюся, што ўсе задаволеныя, усе шмат маюць уражанняў, і гэта таксама прыгожа, што маем магчымасць пазнаваць сваю краіну праз такія выезды. І дзякуючы Тацяне, нашай гісторыку, якая так, я ведаю, што вы скромная, і так галаву апускаеце, але за ініцыятыву, за жаданне рабіць дабро і зноў жа таксама мець гэтую ініцыятыву да пазнання гісторыі нашай краіны і каштоўнасцяў, якія мы маем, а можа часам дзесьці там не ведаем альбо не заўважаем. Такая магчымасць заўсёды класна, калі ёсць
жадаючыя паехаць, жадаючыя ў нашай парафіі заўсёды ёсць, і гэта таксама цешыць. Вось, запрашаем таксама нашу краму наведаць, ёсць там розныя рэчы, як заўсёды рэлігійная прэса, літаратура, розныя таксама там пабожныя рэчы і ланцужкі серэбраныя, крыжыкі, ружанцы на палец. Вось, таму можна зайсці. Жадаю ўсім так не атрымаць сонечны удар, адпачывайце, сядзіце ў цяньку, можа трошкі загарайце, едзьце на возе ці на рэчку, каб адпачыць, набрацца сіл. Тыя, хто пойдзе ў пілігрымку, вам гэтыя сілы спатрэбяцца, а да працы таксама на працягу тыдня усім нам патрэбны сілы. Усім добрага святкавання нядзелі, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie u supokoi Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archaniole Michale, бережи нас у змаганні, супроть спокусов і пасток злого духа, будь нам обороной. Княжье войско небесного, мощью